Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сяргей Брышцель. Сёння прагучыць невялікая замалёўка з метрака Бядулі пад назвай «Умарыўся». Далучайцеся, калі ласка, да майго і аўтарскага разважання. Умарыўся. Гэта ён скарэй падумаў, чымся выгаварыў. Умарыўся. Кожная частка яго змучанага працаю цела паўтарала гэтае слова. Досыць было глянуць на яго мутныя, затуманеныя вочы, на яго сагнутую, як бы папалам перабітую паясніцу, на яго павольныя рухі. Досыць было пачуць яго цяжкія стогны, і кожны мог згадацца, што чалавек умарыўся. Умарыўся. Тут ужо яму самому здавалася, што крыкнуў на ўсё поле. Ён выгаварыў гэтае слова глуха, хрыпла, хворым, старэчым голасам. Закашляў і, глыбей урэзаўшыся з сахою зямлю, спыніў каня. Сам адышоў на мяжу, сеў на крушні, зірнуў на вялікі абшар перад сабою і задумаўся. Сядзеў доўга. «Годзе», — сказаў ён самому сабе, — «няма чаго валаводы валаводзіць. Магу сказаць, годзе. Выгадаваў дзяцей, дачок усіх добра замуж павыдаваў. Сыны, гаспадары рупныя, баяцца мяне яшчэ цяперака, як дзеці малыя. Ой, трымаў я іх дагэтуль у сваіх абцугах. Ой, кіраваў я гаспадаркай. Няма чаго валаводы валаводзіць. Быў хлеб, было й да хлеба». Стары аглянуўся па бахах, абцёр рот рукавом і задыміў люлькай. І жалеза іржа з'ядае, і камень не вечны. Адчуваю, што сілы мяне пакідаюць. Ён выглядаў, як дуплаваты, струхлелы дуб, які вось-вось зваліцца з вялікім грукатам. Усё ж такі былая сіла яшчэ дае сябе знаць. Прыйдзецца лейцы выпусціць з рук. Няма чаго валаводы валаводзіць. Сыны мае, Янук і Міхалка, гарапашныя, абыдуцца і без мяне. Няхай ужо мае старыя косці грэюцца на пяколку ў цяпле. Не грэх ужо мне, старому, пад кажухом пазней паляжаць. Халодны пот пакрыў яго твар, рукі павіслі. Няма чаго валаводы валаводзіць. Як толькі пачынаю памятаць сябе, не груміў я дарэмна хлеб на свеце, гнуў карак, рукі мазоліў. Меншага брата няньчыў, калі маці часу не мела, пасля ў пастухі пайшоў, пасля парабкам служыў. Вось так увесь свой век. Ён злосна плюнуў. Цьфу, згінь ты, люты вораг мой, старасць паганая. Змагаўся я з табою, але ўрэшце паддаюся. Годзе. Зноў паспакайнеў, пачаў ціха разважаць. Няхай ужо Янук з Міхалкам самі гаспадараць. Трэ будзе без крыўды падзяліць гаспадарку, а я застануся жыць у старшага, у Янука. Ён такі паслухмяны, спакойны, падатлівы. Але не, буду лепей жыць у малодшага, у Міхалкі. У Янука жонка ведзьма. Неяк будзе, няма чаго валаводы валаводзіць. Сумна глянуў на каня, што стаяў, опусціўшы ўніз галаву, і падняўся з свайго месца. Як вол да дубні, але нічым не паможаш. Не я першы, не я апошні. Выпраг каня, пацягнуўся да хаты. Назаўтра ўжо ўся вёска ведала, што стары Габрусь выпусціў лейцы і выбіраецца з сынамі ў воласць дзяліць зямлю. Габрусь лічыўся ў цэлай ваколіцы прыкладным, здатным гаспадаром, якога дзеці не толькі баяцца і паважаюць, але і слухаюць, не п'юць і не марнуюць гаспадаркі. Янук і Міхалка, пачуўшы ад старога, што ён болей сам працаваць не будзе, скідае з плеч гэты цяжар і дзеляць гаспадарку, зрабіліся яшчэ болей паслухмянымі. І даўно б татка так зрабіў,
Або ці мы самі не справімся, годзе табе працаваць, мы будзем цябе слухаць, як і дагэтуль. Нявесткі на такі самы лад заспявалі. У воласці Янук і Міхалка крыху касурыліся адзін на аднаго, вядома ж, пры дзяльбе. Стары Габрусь патрапіў усё уладзіць як найлепей, і яны, здаволеныя, прыехалі да хаты. Вымералі вяроўкамі зямлю, паўбівалі калкі, раздзялілі будынкі, і ўсё пайшло як на мазаных калёсах. Ад першага дня пасля дзяльбы стары Габрусь сядзеў на прызбе ды люльку смактаў. Адпачываю. Першы раз за гэтулькі гадоў працы. Ой, як добра, казаў ён, адчуўшы лёгкасць у хасцях. Адпачываю, тлумачыў ён суседзям. Няма чаго валаводы валаводзіць, за плячамі сыноў магу цяпер адсапнуцца. Але стары Габрусь, усё жыццё прывыкшы тупацца, не мог доўга высидзець без работы. Нуда напала. Не можна гэтак, тлумачыў ён сам сабе. На адпачынак хопіць яшчэ часу. Угу, у магіле чалавек адпачывае незлічоныя гады, бясконца спіць, жывому ж чалавеку трэба штосьці рабіць. Вядома, не пайду з сахой на выперадкі з сынамі, не стану пракосы ганяць з імі ў перагонкі, але баранаваць сена грэсці гэта рукам маім толькі на здароўе пойдзе. І стары Габрусь зноў узяўся за работу. Павесялеў. Павесялелі разам з ім і яго сын Янук з жонкай. Як бы там спачатку не сыпаліся абяцанкі, цацанкі, што на старым бацьку і валосачка ніхто не зачэпіць, што старога бацьку на руках насіць будуць, але ўсё ж такі хутка пачалі скардзіцца. Чалавек пальцам аб палец не ўдарыць, а калі што-небудзь зробіць, дык як той верабей лапкай. Дармаед, закралася таемная думка ў сына. Дармаед, казала нявестка ціхутка па вёсцы. Стары нічога не робіць, дык есть за 5 маладых. Няма чаго валаводы валаводзіць. Стары ўсё роўна як малы, падумаў Габрусь, як узяўся за тыя лёгкія работы, што рабіў яшчэ хлапчуком. Сена грэбці, баранаваць, вяровачкі віць, трушанку трасці. І Габрусь далей давай думаць. Чалавечае жыццё ўсё роўна як адзін паварот каляса. Спіца знізу ўзнімаецца ўгару і зноў апускаецца ўніз. І квіта, дзядзька Мікіта, было і няма. Далей болей, і звыкся стары Габрусь са сваім новым становішчам. На адпачынку ў сыноў. Прывыклі і дзеці. Яны адчулі, што зрабіліся гаспадарамі. Хоць стары бацька яшчэ працаваў, як умеў, але яны пачалі пазіраць на яго, як на лішняга. Габрусь яшчэ прабаваў так-сяк адбрыквацца, але скора спазнаў, што не туды заехаў. Сыны перасталі яго баяцца і паважаць, а нявесткі ў вочы дармаедам і гультаём называлі. Прапала. Гэтак трэба, відаць, іначай быць не можа. І пачалася шэрая, неспагадная, адзінокая старасць. Габрусь зноў адчуў, што змарыўся. Змарылася сэрца старое. Змарыліся думкі. Старога Габруся пачала угнятаць незаслужаная крыўда ад дзяцей. Ён слабеў, штодзень болей і болей. Пачаў сам з сабою гаварыць, бурчэць, злаваўся на ўвесь свет і сам на сябе. Сыны адсылалі адзін да аднаго, як шкодную непатрэбную рэч. Перакідваліся ім, як дзіцячай качалкай. Колькі разоў прыходзілася яму чуць ад сваіх азвярэлых нявестак, чаму стары гэткі жывучы. Здаецца, пара ўжо на другі бок у дамавіне перавярнуцца. Стары Габрусь толькі трос лысай галавой. Гэтак прайшлі 2 гады. Крыўда ад сваіх хатніх штораз часцей спатыкала старога Габруся. Не магу гэтак, не магу, гаварыў ён сам сабою. Няма чаго валаводы валаводзіць. Дажыўся. Усе ў хаце спалі, і ніхто не чуў, як дзед злез з печы, нацягнуў на ногі боты, світку, як насунуў вялікую зрэбную торбу на плечы, узяў кій у рукі, нешта пашаптаў на кут і выйшаў з хаты. Будь шчасліва, хатка моя родная, кожнае бярвенца тваё хіліла мой крыш уніз, састаралася ты разам са мной, цябе яшчэ падправяць.
падбудуюць, а мае старыя косці зараз зусім рассыплюцца. Будь шчасліў, куток мой мілы, дзе жыў я з малых дзён. Бывайце здаровы, неспаганныя дзеткі мае, я пайду ад вас. Ой, змарыўся тут, няма чаго валаводы валаводзіць. Мой сапраўды жыву подаўга, як тая старадрэвіна. Калі гэтак, дык пайду жабраваць. Добрыя людзі будуць карміць, адзяваць і дазволяць хоць на адну ночку галаву старую прытуліць. Затое будзе спакойней на душы. Яны ж людзі чужыя, на іх крыўдзіцца не стану. Мутныя слёзы цяклі па яго твары. Ён адвярнуўся на другі бок і пайшоў камяністай дарогай. Выціраў вочы цвёрдымі, касцістымі рукамі, з якіх старадаўнія мазалі і не думалі сысці. Да самых касцей уеліся. Цемра глынула яго, і ён, як бы уцякаючы ад ворага, сунуўся далей і далей. Умарыўся. Жыццё перажыць, не поле перайсці з сахой. Стары габрусь дабраўся да цёмнага борку і скора схаваўся паміж хваін. Я чытаў і думаў, нам трэба вучыцца будаваць узаемаадносіны з людзьмі, асабліва з бацькамі. Чым больш гадоў, тым больш пытанняў. Між тым неабходна ўспрымаць рэчаіснасць жыцця і тады, калі ў нас няма сілаў ім кіраваць. Заўтра ўсё будзе па-іншаму. Як любіць і шанаваць, як захаваць сваё сэрца ад крыўды, дзе знайсці выйсце, калі яго цяжка ўбачыць. Мне на дапамогу прыходзіць адзін верш. Кніга выслоўе 19:23. Страх Гасподне вядзе да жыцця, і хто мае яго, заўсёды будзе задаволены, і ліха не спасцігне яго. Давайце разам будзем шукаць задавальнення сярод тых, хто малодшы, і тых, хто старэйшы за нас. Тады, спадзяюся, перад намі не будзе невызначанасці. Зямля, бацькоў моя зямля, азёр блакітных цішыня і таямнічы шэпт лясоў і смех дзіцячых галасоў, прахлада летніх навальніц, крышталь воды твоих крыніц і спеў над рэчкай салаўя. О, Беларусь моя, прохлада летних навальниц, крышталь воды твоих крыніц і спеў над рэчкай салаўя. О, Беларусь моя. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог. Браты і сёстры у Хрысце, давайте ж, як адзін усе, з малітвай край наш падымаць, да Бога зваць, да праўды зваць. Давайте ж часам даражыць Хрысту, нам трэба паслужыць, а Ён паможа, веру я, прачнецца ўся зямля. Давайте ж часам даражыць Хрысту, нам трэба паслужыць.
прачнецца ўся зямля.